Мяне завуць Хрысценка Максім. Я вучуся у першым класе Акалоўскай сярэдняй школы Лагойскага района. Я раскажу верш «Падзяка ветэранам». Я жыву у 21 стагоддзі. Я не ведаю жахаў вайны, але ведаю я пра ваш подвиг і паклон аддаю да зямлі за адвагу і смеласць, за раны, за свабоду, што вы здабылі. Хай навекі вам будзе пашана. Дзякуй вам, ветэраны вайны. Я жадаю вам толькі здароўя, каб спакойна вы ў шчасці жылі і каб кожны пра подвиг ваш помніў. Дзякуй вам, ветэраны вайны. Я кажу усім вам шчыра, я жадаю жыць у міры. Я хачу, каб на зямлі дзеці ў радасці жылі, каб маглі хадзіць у школу, кветкі каб цвілі наўкола, каб спявалі жаўрукі, булькаталі ручайкі. Каб пад мірным небам жыць, трэба нам усім дружыць, усім краінам на планеце. У міры жыць жадаюць дзеці. Няхай будзе мір на ўсёй зямлі.